заняток вашого сина? Саме любимий заняток у його читання книг. Ён прочитав за дзяцінства свое, за школьные годы, ён прочитал усе библиотеки школьную, сельскую библиотеку, городскую детскую и даже городскую взрослую. На жаль, мяне не папярэдзілі, што ў 8 класе ёсць вучні, які не можа устаць, калі ходзіць настаўнік. Магчыма, мне трэба было сказаць гэта неяк па-іншаму. Напрыклад, здаецца, ты не захочаш уставаць са свайго месца тады, калі